Любіць словам, забіць словам. Гэта не паэзія, а самае, што ні на ёсць рэчаіснасць. Калі для цябе так жа, як і для мяне словы гэта не паветра, а жыццё, запрашаю далучыцца да размовы. Калі ж ты не любіш і не ўмееш карыстацца словамі, таксама запрашаю паслухаць пра іх магутную сілу. Мы разам будзем трэніравацца рабіць кампліменты і выказваць падзяку. Таксама разбярэм прытчу Ісуса і пачытаем іншыя месцы з Бібліі, якія вучаць умеламу і асцярожнаму карыстанню словам. Запрашаю на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, вельмі цаню, што вы знайшлі час на гэту сустрэчу. Так добра тут быць з вамі. Вы робіце мяне шчаслівай, гэта праўда. Даўно хацела вам гэта сказаць. Так проста зрабіць чалавеку прыемна, агучыўшы тое, што ёсць на сэрцы. Часта мы носім гэта ў сабе і думаем, што яно без слоў зразумела, але словы дапамагаюць. Недарэмна кажуць, што жанчыны любяць вушамі. Вынікі нашай апытанкі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» сведчаць, што для многіх з вас галоўнай мовай любові ёсць словы. Тое, што мы чуем і што кажам іншым людзям, для нас мае асаблівае значэнне. Праз гэта мы выражаем свае пачуцці. Калі твая мова любові, як і мая, словы, дарагая дзяўчынка, уладкоўвайся зручней, будзем разбірацца, як праяўляць яе так, каб будаваць, а не раніць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Словы – гэта вельмі важная частка стасункаў. Ёсць людзі самі па сабе негаваркія. Яны не любяць размаўляць, не валодаюць красамоўствам. Ім складана апісаць свае думкі і пачуцці. Такія людзі часта маюць мала сяброў, ці зусім не маюць, і хутчэй за ўсё ім так камфортна. Але я неаднойчы чула ад такіх людзей, што яны пакутаюць праз сваю інтравертнасць. Свет пабудаваны на камунікацыі, і яны не могуць пазбегнуць яе цалкам. А калі любая размова даецца праз пераадоленне сябе, гэта складана для абодвух бакоў. Скажам, на працы мы часта завязаныя на супольнай дзейнасці з нашымі калегамі і мусім даводзіць і атрымліваць ад іх інфармацыю. Перамовы ў бізнесе ледзь не самы ключавы момант. Увесь маркетынг, рэклама завязаныя на словах. І не толькі праца, міжасабовыя зносіны таксама залежаць ад правільна і своечасова сказаных слоў. З сябрамі, дзецьмі, бацькамі, каханымі, ды нават з прадавачкай у краме можна пасварыцца на роўным месцы, а можна палепшыць настрой. На шчасце, камунікатыўныя здольнасці – гэта не толькі талент, але і развітыя навыкі. Каб размаўляць было прасцей, каб лепш атрымлівалася, трэба, не паверыце, размаўляць, размаўляць і размаўляць. Як у любой справе, тут дапамагае практыка. Возьмем для прыкладу кампліменты. Яны для нас, як вада для раслін, сілкуюць, умацоўваюць, але не ўсе умеюць рабіць кампліменты. Хтосьці не заўважае, што можна пахваліць. Хтосьці заўважае, але не ўмее падабраць словы. Хтосьці саромеецца. Паспрабуйце рабіць гэта мэтанакіравана, як практыкаванне. Скажам, 5 кампліментаў за дзень. Калі такая задача перастане быць складанай, павышайце планку 10 кампліментаў і гэтак далей. Я памятаю, як на адным з дзіцячых летнікаў, на якім я служыла каардынатарам, атрымала прыемную запіску ад хлопца, дзе ён падкрэсліваў мой моцны бок. Мне было вельмі прыемна. І такія запіскі ад яго атрымалі многія ўдзельнікі. Кожны, канешне, сваё асабістае пасланне. Дык вось я была вельмі здзіўленая, калі аўтар запісак прызнаўся, што яму цяжка казаць людзям нешта прыемнае, і ён не ўмее рабіць кампліменты. І цыдулкі, якія ён напісаў нам, былі яго практыкай. Ён вучыўся гэта рабіць. Думаю, цудоўны прыклад для пераймання. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым.
А вось некалькі парад, якія дапамогуць вам з кампліментамі. Не імкніцеся прыдумаць нешта незвычайнае. Замест параўнанняў і метафор выкарыстоўвайце простыя словы і фразы. Можна сказаць: «Ты так прыгожа выглядаеш у гэтым паліто». Ці «Твой суп вельмі смачны». Ці «Я вельмі ўдзячная за тое, што ты робіш пакупкі для нашай сям'і. Я ведаю, што гэта патрабуе шмат часу і энергіі». Старайцеся знаходзіць у чалавеку нешта асаблівае, як гэта зрабіў хлопчык на дзіцячым летніку. Кажыце пра тое, што вылучае чалавека, пра тое, што менавіта ў яго атрымліваецца лепш за ўсё. І самае галоўнае для кампліментаў – не назапашвайце іх, а прамаўляйце. Кажыце цяпер у моманце, калі заўважылі, не адкладайце. Потым знойдзецца нагода для новага камплімента, а гэты аддавайце адразу. Быць жанчынай – дар Божы. Яшчэ адзін момант, калі словамі можна зрабіць шмат добрага – падзяка. Мая знаёмая звольнілася з працы, і ўсе калегі напісалі, чаго ім будзе не хапаць без яе. Яна адчула іх удзячнасць, прыгадала шмат добрых момантаў за гады працы і запомніла тыя провады назаўсёды. Дарэчы, праз некалькі гадоў яна не ўзгадала, які падарунак калегі тады падрыхтавалі ёй на развітанне, але не забылася на гэтую паштоўку, бо менавіта словы яе мова любові. Магчыма, вам цяжка выказваць падзяку, тут таксама дапаможа практыка. Кожны дзень кажыце па 3 падзякі людзям, з якімі жывяце ці працуеце. Паспрабуйце прыгледзецца да іх, адзначыць дробязі, у якіх яны асабліва старанныя. Таксама паспрабуйце заўважыць людзей, якія маюць патрэбу ў добрым слове, і падзякуйце ім за нешта. Вы ўбачыце, як гэта здымае напружанне і робіць ваш дом або працоўнае месца больш пазітыўнымі. Звяртайце ўвагу, як людзі рэагуюць на падзяку і кампліменты. Некаторыя могуць не заўважаць, а іншыя сапраўды квітнеюць ад іх. Гэта і ёсць людзі, чыя мова любові словы. Жанчыны надзеі. Калі ты жонка, скажы падзяку мужу за падтрымку сям'і. Знайдзі тое, што цэніш, і скажы яму пра гэта. Калі ты маці, проста сёння пахвалі дзяцей за ўважлівасць, за дапамогу па дому, адзнач іх хоць бы ў дробных пазітыўных рэчах. Аднойчы, калі ў мяне былі цяжкія дні, напоўненыя складанымі перамовамі, я вырашыла раздаваць падзякі і кампліменты незнаёмым людзям. Дзякавала дворніку, што чысціў снег цёмнай раніцай, жадала добрага дня кіроўцу тралейбусам, падбадзёрвала прадавачку ў краме, адзначала прыгожы макіяж незнаёмай жанчыны на прыпынку, хваліла новую фрызуру рэгістратаршы ў паліклініцы, і кожнае добрае слова, якое я прамаўляла ім, адгукалася і ўва мне. Мне самой станавілася прыемна і радасна. Сапраўды, калі мы напаўняем сваё сэрца удзячнасцю і шукаем прычыны для пазітыву, мы пачынаем бачыць лепшы бок людзей і сітуацый. Паспрабуйце, і вы заўважыце, як добрае слова працуе ў абодва бакі. Паглядзі вакол сябе, ты ўбачыш дзіўны свет. Свет, у якім усё як трэба, кветкі, птушкі, сонца, неба. Гэта Божы свет. На-на-на-на-на. Адна радзіма мы сям'я. Лясы, моры, акіяны. Усё нагадвае Тварца. Зоркі, рэкі, вадаспады, колер скуры, неба, фарбы, справы нашага Тварца. За жыццё, за любоў я дзякую табе, дзякую за Хрыста, што са мной. Я дзякую табе, за ўсё дзякую. Людзі, мы яго тварэнне, Господ нашага жыцця. Гучна слаўце яго імя, гучна слаўце яго спевам, справы нашага Тварца. На-на-на-на-на. Напаўняе сэрцы нам. За жыццё, за любоў я дзякую
Табе дзякую за Христа, што са мной. Я дзякую Табе, дзякую за жыццё, за любоў. Я дзякую Табе, дзякую за Христа, што са мной. Я дзякую Табе за ўсё, дзякую за жыццё, за любоў. Я дзякую Табе, дзякую за Христа, што са мной. Я дзякую Табе за ўсё, дзякую. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы гаворым пра словы як мову любові. Гэта калі мы паказваем сваю любоў адзін да аднаго тым, што гаворым, ці, магчыма, тым, што пішам. Многіх зараджае добрая размова з дарагімі людзьмі, з тымі, хто праяўляе весялосць, уважлівасць і пранікнёнасць да нас. Некаторыя кароткія гутаркі здольныя змяніць цэлы дзень да лепшага. Нават калі мы не можам размаўляць сам-насам, няхай гэта будзе відэазванок ці тэлефонныя размовы, нашы пастаянныя абмены тэкставымі або галасавымі паведамленнямі могуць быць не менш значнымі. Але здараецца і такое, што размова пачалася цудоўна, а потым пайшла не так усяго з-за некалькі неабдуманых слоў. Словы маюць вагу. Трэба зусім няшмат, каб пакрыўдзіць, здрадзіць, абразіць ці сапсаваць чыюсьці рэпутацыю. Смерць і жыццё ва ўладзе языка. Хто любіць яго, будзе есці плады ягоныя. Гэты верш з прыповесцяў 18 магутны напамін для нас. Ёсць словы, якія сапраўды раняць, рэзкія, абразлівыя і жорсткія, неасцярожныя, неабачлівыя. Ці ранілі вас калі-небудзь словамі? Мяне так. Я і сама часам такое кажу, пра што потым вельмі моцна шкадую. Я бачыла, як бацькі ў запалі злосці казалі маленькім дзецям, што яны бескарысныя або дурныя. Дзіця можа нават не ведаць, што яно зрабіла няправільна. У такой сітуацыі яно проста адчувае, што не заслугоўвае любові. І гэта можа назаўжды параніць яго душу. Мы ўсе часам пачуваемся, як гэта дзіцяці. Усім нам патрэбныя словы, якія падбадзёрваюць, якімі нас падтрымліваюць. А асобнай катэгорыі людзей, даволі вялікай катэгорыі ў гэтым свеце, словы дапамагаюць па-сапраўднаму адчуваць сябе любімымі. Страшна ўсведамляць, колькі шкоды можна прычыніць так лёгка, нават адным словам. Але, на шчасце, у медаля ёсць і іншы бок. Нашы словы маюць моц суцяшаць, абараняць, падбадзёрваць і ствараць. Яны могуць распаўсюджваць надзею і захоўваць мір. Якая палёгка ведаць, што размовы не заўсёды раняць. Яны могуць быць крыніцай жыцця. Справядліва сказаць, што гэта залежыць ад твайго дня, ад таго, як ідуць справы. Калі на сэрцы лёгка і добра, нашы словы поўныя жыцця і падбадзёрвання. А калі мы абцяжараныя ці засмучаныя, наша прамова можа стаць рэзкай і крыўднай. Пасланне Якуба 3 сутыкае нас з праўдай, якую няпроста прыняць. Мы можам утаймаваць нават дзікіх жывёл, але не свой язык. Язык гэтак змяшчаецца сярод членаў нашых, што апаганьвае ўсё цела і запальвае круг жыцця і сам запальваецца ад гіены. Бо ўсякая прырода звяроў і птушак і паўзуноў і марскіх жывёлаў таймуецца і ўтаймавана прыродаю чалавечую, а языка ніхто з людзей утаймаваць не можа. Ён нястрымнае ліха, поўны смяротнай атруты. Ім дабраслаўляем Бога і Айца, і ім праклінаем людзей, што створаны на падабенства Бога. З тых самых вуснаў выходзіць дабраслаўленне і праклён. Не павінна быць гэтак, браты мае. Ці з аднаго жарла крыніцы выцякае салодкая і горкая вада.
Утаймаванне мовы – гэта штодзённая бітва для кожнай з нас. І калі мы сапраўды жадаем перамагаць у ёй, мы павінны памятаць, корань гэтай барацьбы не ў роце, ён у сэрцы. Ісус сказаў: «Або ўчыніце дрэва добрым, і плод ягоны добрым, або ўчыніце дрэва благім, і плод ягоны благім, бо дрэва пазнаецца паводле пладоў. Як вы можаце гаварыць добрае, калі вы злыя? Бо з поўнага сэрца гавораць вусны. Добры чалавек з добрага скарбу сэрца выносіць добрае, а злы чалавек са злога скарбу выносіць злое». Евангелие паводле Мацвея 12. Тое, што мы гаворым, выходзіць з таго, што мы адчуваем. Нашыя словы адлюстроўваюць наша стаўленне да людзей. Словы, якія мы выкарыстоўваем, паказваюць, у што мы верым. І людзі пазнаюць наш характар, калі пачуюць, як мы гаворым пра іншых. Таму нам недастаткова проста казаць добрыя рэчы. Нам трэба прасіць Бога змяніць нашы сэрцы, каб мы па-сапраўднаму любілі іншых і бачылі іх так, як бачыць іх Бог. А Бог глядзіць наскрозь, нават глыбей, чым рэнтген. Бог ведае нашы грахі і няўдачы, Ён ведае нашы думкі і кепскія жаданні, але таксама Ён бачыць, калі мы робім правільныя рэчы. І Ён ведае, якімі мы маглі б быць. І раз Ён любіць нас такімі, мы можам прасіць даць нам Яго любоў да гэтых няпростых людзей вакол нас. Можам прасіць Яго дапамогі, каб прыдумаць нешта прыемнае для іх, знайсці ў сабе добрыя словы нават тым, для каго мы іх не маем. Калі вам цяжка любіць кагосьці, паспрабуйце маліцца, каб Бог дабраславіў іх. Прасі дабраславення, а не праклёну. І Бог пераменіць тваё сэрца і напоўніць цябе сваёй любоўю і дабрынёй, сваёй ласкай і міласэрнасцю. І ты пачуеш, як словы дабраславення выцякаюць з тваіх вуснаў і кранаюць людзей. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Я хочу распавесці вам прыповесць, якую Ісус расказаў сваім сябрам. Вы можете знайсці яе ў Евангеліі ад Мацвея 25 раздзеле. Вельмі багаты чалавек паехаў падарожжа і даў 3 сваім супрацоўнікам розныя сумы грошай, каб яны выкарысталі іх ад яго імя, кожнаму паводле яго здольнасцяў. Аднаму ён даў 5 мяшкоў золата, наступнаму 2, а трэцяму 1. Першыя 2 супрацоўнікі разумна гандлявалі і зарабілі ўдвая больш грошай, чым атрымалі. А трэці чалавек закапаў грошы. Ён хацеў пераканацца, што не страціць іх і не раззлуе свайго начальніка, таму і не атрымаў прыбытку. Калі начальнік вярнуўся, ён папрасіў справаздачу. Трэці чалавек вярнуў яму мяшок золата і сказаў: «Я баяўся, таму не рызыкаваў. Вось твае грошы назад». Начальнік вельмі раззлаваўся. Ён сказаў, што той слуга лянівы і ён больш не даверыць яму грошы. А 2 іншых супрацоўніка з радасцю паведамілі, што добра папрацавалі і атрымалі багаты прыбытак. Кожнаму з іх начальнік сказаў: «Малайчына, добры і верны слуга. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць пана твайго». І ён даверыў ім яшчэ больш грошай і запрасіў разам святкаваць. Гэтай гісторыі Ісус кажа, каб мы выкарыстоўвалі ўсё, што нам даў Бог для выканання яго працы тут, на зямлі. І гэта не толькі пра грошы. Мы можам выкарыстоўваць свой час, сілу, таленты, нашу адукацыю, наш дом ці сад, а таксама нашыя словы. Што б мы не мелі, мы павінны шукаць спосабы выкарыстоўваць гэта для служэння Богу і іншым людзям. Але я заўважыла і нешта іншае. Словы, якія начальнік казаў добрасумленным слугам. «Малайчына, добры і верны слуга». Калі я сустрэнуся з Господам, і ён спытае мяне, што я зрабіла з усімі дарамі, якія ён мне даў, я б хацела пачуць на сваю справаздачу такія ж словы Ісуса. «Малайчына, мой добры і верны слуга».
Калі словы гэта твая мова любові, то ведай, што Бог выкарыстоўвае яе. Ён пакінуў нам свае словы ў Бібліі. Словы, якія маюць Божы адказ на кожнае пытанне, даюць яго прысутнасць і падтрымку. Словы, якія сведчаць пра яго любоў да цябе, дарагая дзяўчынка. Давай разам памолімся. Дарагі Бог, дзякуй, што зрабіў мяне чуллівай да слова. Дзякуй, што адкрыў нам такі просты і адначасова складаны шлях ад сэрца да сэрца. Дапамажы нам выкарыстоўваць яго на дабро. Божа, я прашу, ачысці нашыя сэрцы. Як маліўся цар Давід, выпрабуй мяне і даведайся пра намыслы мае, і глядзіце не на небяспечным шляху я, і накіруй мяне на шлях вечны. Господі, няхай мае вусны кажуць ад дабрыні, якая перапаўняе маё сэрца. Напоўні мяне тваёй ласкай і любоўю, каб і я магла любіць людзей і гаварыць ім добрыя рэчы, падтрымліваць і падбадзёрваць, каб кампліменты і падзяка зляталі з вуснаў. Дапамажы мне, Божа, карыстацца тымі дарамі, якімі ты ўзбагаціў мяне на служэнне табе і людзям. Дапамажы зацугляць мой язык, не зрывацца на іншых, калі ў мяне здарыўся непрыемны дзень. Давяраю табе, мой Господ, свае думкі, гаворку і пачуцці. Яны, як і сэрца маё, няхай будуць падуладнымі тваёй святой волі. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Я Тебе усхваляю, Иисус. Я Тебе усхваляю, Иисус. И молюся всем сердцем моим. И молюся всем сердцем моим. За мою землю, за мою країну, родную землю. Я тебе молюся за моих зябров, как жили у сердца вера и любовь. Я тебе восхваляю, Иисус. Я тебе восхваляю, Иисус. И молюся всем сердцем моим. И молюся всем сердцем моим. Я тебе молюся за мою землю, за мою країну, родную землю. Я тебе молюся за моих зябров, как жили у сердцах вера и любовь. Я тебе молюся за мою землю, за мою країну, родную землю. Я тебе молюся за моих зябров, как жили у сердцах вера и любовь. Дякую за мамину усмішку. Дякую за тата моцний дух. За церкву святую дякуй, за любимую Беларусь. Я тебе молюся
сваіх сяброў, каб жылі ў сэрцах вера і любоў. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучыліся праяўляць любоў словамі, падтрымліваць і падбадзёрваць, умацоўваць чалавека сваёй гаворкай. Пра гэта верш Сергея Грахоўскага, які так і завецца «Словы». Над намі словы ўладараць. Мы чуем і гаворым іх, яны то здружаць, то пасвараць сяброў і ворагаў маіх, бо словы розныя бываюць. Адны агню стрымаюць шквал, другія словы забіваюць усё жывое на павал. Ад слова сэрца халадзее, праходзіць сон і забыццё, ад слова рушацца надзеі, ад слова свеціцца жыццё. Ад слова вырастаюць крылы, а ў сэрцы стукае любоў. Ад слова прыбываюць сілы. Дык не шкадуйце шчырых слоў, а здатным толькі на дакоры і гучна словамі грымець, каб не прыносіць людзям гора, было б найлепей анямець. Скарбонка. Давайте ж з вами не будзем нямымі, не будзем маўклівымі, а будзем прамаўляць дабро і любоў нашымі вуснамі і сэрцамі. Я, Тацяна Немчанінова, веру, што нашы словы могуць стаць цудоўнымі падарункамі. Асабліва цяпер, калі мы пачынаем рыхтавацца да свята Божага нараджэння. Нясіце надзею праз тэкставыя і галасавыя паведамленні, падпісаныя паштоўкі і намаляваныя ад рукі. Давайце праяўляць творчасць, давайце несці жыццё, давайце кранаць сэрцы. Дзяліцеся вашымі творчымі ідэямі і бадзёрымі словамі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Пішыце мне на электронную скрыню women of hope bel у адно слова @gmail.com або па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. Добрага тыдня і добрых слоў, мае цудоўныя жанчыны надзеі. Бетлеемская, спит сословье Паненское, отпочивая до завтра бедный люд. Зорко блищит небе полночным, стихло все в небе полночным, неде мудрецы идут. Мать схилилась низко над драўлянай калыскай, бацька усмешку схаваў бараду. Спіна сынок даражэнькі, співала дару маленькі, вырастай, сын Божий. У цябе з'явілася слова майго Бога, збавлення дорога. Ён прыйшоў сам, каб усё паспытаць. Ён прыйшоў сам жыццё аддаць. Зацепі мяне. Стаять пастушкі цесным колам, і цішыня навакола. Вітай, цара цароў. Ніцма упалі жытролы, гімны спяваюць анёлы. Вітай, Господа вякоў.